Работница Пінскага районнага дома рамёстваў у аграгарадку Аснежыцы Наталья Шемяціла звярнулася да прававога прафсаюзнага інспектара не толькі з пытаннем, але і з падзякай. Пасля юрыдычнай дапамогі Сергея Василюка маці дваіх часта хварэючых дзяцей хутка атрымала магчымасць ільготнага санаторнага аздараўлення. Дети часто болеющие, каждый год мы почти ни в садик не ходили, все дома. Я постоянно на больничном. Вот. И я просто не знала, как попасть мне в этот санаторий «Мать и дитя». Вот именно предлагали детям, конечно, отдельные путевки, чтобы они сами ехали, куда они маленькие, я, естественно, их самих не отпущу. И я подошла на прием к Сергею Григорьевичу, обратилась, он мне рассказал, все разложил по полочкам, как, куда обратиться. И благодаря ему я добилась, мне дали в этом году путевку «Солнышко». За 2 гадзіны кансультацыі ў Аснежыцах да інспектара звярнуліся 5 чалавек. Сярод хвалюючых тэм пенсійнае забеспячэнне, жыллёвыя пытанні, правільнасць афармлення замежных камандыровак, правы на грашовыя надбаўкі за складанасць працы. Быць уважлівымі не толькі да жыхароў гарадоў, але і да вяскоўцаў. З гэтай мэтай прававыя прафсаюзныя інспектары штомесяц выязджаюць у райцэнтры, аграгарадкі і вёскі Брэсцкай вобласці. Пачынаючы з лістапада прававыя кансультацыі праводзяцца па галіновым прынцыпе. Да прыкладу, у гэты раз у фокусе ўвагі дзейнасць прадпрыемстваў аграпрамысловага комплексу, на чарзе сфера будаўніцтва. С целью того, чтобы быть ближе к людям, мы выезжаем уже в районы, в сельскую местность. Поэтому человек может получить какую-то правовую консультацию для защиты своих трудовых, социально-экономических прав. Это больше касается режима труда и отдыха, срока и порядка выплаты заработной платы, порядка начисления заработной платы. За першае паўгоддзе гэтага года юрысты Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі правялі амаль 80 тысяч кансультацый па працоўных спрэчках. Звярнуцца да іх можна не толькі па тэлефоне і ў час асабістага прыёму, але і праз электронны зварот. Пачынаючы з кастрычніка на партале Федэрацыі стартаваў новы сервіс, дзе для атрымання кваліфікаванай дапамогі дастаткова вызначыць свой рэгіён і сферу дзейнасці. Далей праграма сама прапануе пэўнага спецыяліста. Тацяна Будгусаім, Анастасія Кудзіч, Александр Дьяченко, телерадиокомпания «Брест».